Рыбы дирижаблі – індустріальний город у футуристичній афарбоўцы. Вось такі арт-падарунок до юбілею атрымала брэсцкая кацельная гаспадарка ад юнай мастачкі Леаніды Васильковіч. Яшчэ адна незвычайная карціна аўтара – пара катоў у космосе. Стварыць гарадскую карціну, дзеліцца мастачка, можа за некалькі тыдняў альбо нават месяцаў. Усё залежыць ад надвор'я і маштабу праекта. Пры гэтым улічваюцца ўсе дробязі – ад лакацыі арт-аб'екта, яе гарманічнасці і нават колеры перадачы. Мне всегда хотелось что-то доброе привнести в город, оживить его как-то, подарить какую-то радость. Возможно, я приду к каким-то философским темам. Мне вот это тоже сейчас интересно. У некаторых стрит-артах знаходзіцца адлюстраванне і гісторыя горада, яе знакавыя старонкі. Брэсцкіх пагранічнікаў увасобіў малады дызайнер Ілля Нікіцюк. Карціна сімвалічна, яе героі ў чорна-белых колерах, як у хроніцы старадаўняга кіно. Гэта даніна памяці тым героям, якія мужна адстаивалі Брэст у часы Вялікай Айчыннай вайны. Побач архітэктурныя аб'екты ўжо сучаснага Брэста. Стрит-арта должно быть больше. Мы можем взять какой-то опыт у других стран. В той же Европе, в каждом маленьком городе присутствуют большие муралы, так называемые. Это рисунки, которые наносятся во весь фасад здания. Это приветствуется. Хутка ў цэнтры Брэста на бульвары касманаўтаў з'явіцца такі мурал. На сцяне жылога дома паселіцца старадаўні волат. Эскіз ужо адобрылі ў гарвыканкаме. Засталося забраць подпісы жыхароў і сродкі на неабходныя матэрыялы. Але не ўсе карціны, якія з'яўляюцца на гарадскіх сценах, праходзяць мастацкую камісію. Тут належыць спадзявацца на сумленне аўтара. Такие работы, художественные работы, они, конечно, украшают город. Единственное, что, конечно, просьба, чтобы эти работы предварительно согласовывались с главным архитектором города, показывались на художественных советах, потому что хорошо, если эта работа несет позитивный заряд, да, но если эта работа, например, будет не очень качественно выполнена, может быть, с каким-то негативным посылом, просто нам придется ее закрасить. Берасцейцы ўвогуле ставяцца да гэтага мастацтва пазітыўна. Кажуць, Брэсту і сапраўды не хапае яркіх колераў. Але калі гэта сапраўдны арт. Город станет действительно светлее, будет действительно красиво и будет прекрасно ходить по улицам и смотреть на такое искусство. Благодаря вот таким художникам, которые творят такую вот живопись, просто город преображается на глазах. Плохо видеть, когда рисуют абы что, граффити появляются какие-то, скажем так, непонятного характера, какие-то черточки, рисочки. А когда картина радует приятно глаз, это хорошо. Ідэя ўносіць новыя фарбы на сцены горада зараз актуальна і для глобальных праектаў. Так, у новым брэсцкім мікрараёне паўднёва-ўсходнім 4 расцвілі індустрыальныя дзьмухаўцы. Увасобіць тут і іншыя цікавыя ідэі. Отдельный квартал у нас сейчас появится с временами года. Зима, осень, лето, весна. То есть идея в том, чтобы среда не была однообразной, а разнообразить эту среду какими-то авторскими вещами. Быць альбо не быць вулічнаму арту на сценах абласнога цэнтра вырашыць час. Але жыць у прасторы, калі сам горад становіцца мастацкай галерэяй, эстэтычна прыемна. Евгения Мороз, Тыгран Акопян, Юрий Плинда, телерадиокомпания «Брест».